Еўрарадыё.фм. Усім прывітання, гэта жывы эфір Еўрарадыё, Маша Калеснікава пры мікрафоне. 16 лістапада ў Вялікай зале філармоніі адбудзецца вялікі канцэрт Паўла Аракеляна і гурта «Аўтсайдеры». Павел, сёння ў нашым эфіры прывітанне. Добрый день, вітаю, Маша. Як увогуле справы? Цяжка, Маша, цяжка. 1,5 тыдні да канцэрту засталося, ўсё цяжэй з кожным днём, але спадзяюся, гэта ўсё адаб'ецца у лепшым выглядзе на самом канцэрце. Слухай, ну «Аўтсайдеры» даўно не ігралі. Так. Гэта было 10 гадоў таму, апошні раз? Ну, такі вось, зусім ужо апошні, але першапачаткова ж «Аўтсайдеры» гэта быў калектыў, здаецца, гэта 7, 8, 9 годы, які мы стварылі такі як эксперыментальную лабараторыю для аўтарскай эксперыментальнай музыкі. Таму такую музыку, мне здаецца, апошні раз мы гралі, Беларусі, менавіта, досыць даўно, можа быць, реально каля 10 гадоў. Такую, гэта якую? Гэта маю аўтарскую музыку, якая можа ўжо не настолькі эксперыментальная ўсё ж такі, але досыць нязвыклая для нашай прасторы пакуль. Слухай, твою аўтарскую музыку мы чулі летась разам з Дмітрэм Хаменкам, так, ты частку, да? Ужо частку прадстаўляў. Гэта будзе не тое самае. Гэта будзе не тое самае, але адна з кампазіцыяў, яна чамусьці так полюбілася, можа сказаць, людзям пад назвай «Coming Home», мы яе будзем выконваць, і яна дае назву і задае тон канцэрту. Тон, які будзе? Гэта вяртанне, так? Вяртанне дадому і вяртанне «Аўтсайдеру» на сцэну. Можа быць, досыць патасна гучыць, але не, хутчэй за ўсё не. Але гэтым разам я вырашыў цалкам адысці ад, можа быць, фарматаў, якіх мяне прызвычаіліся бачыць. То бок не будзе ніякага вядзення канцэрту, не будзе там жартачкаў і прыбаутачак. Будзе досыць усё вельмі лічнае, асабістае, і я хачу ўвесь канцэрт ад пачатку да канца, я на гэтым працую, ўжо, здаецца, дапрацаваў. Гэта як тэатральная пастанова, яна ад пачатку да канца будзе мець пэўны сцэнар, настрій, некаторыя такія мастацкія хады, якія, я спадзяюся, дадуць настраю. І нават зараз мы працуем над тым, каб у межах наших фінансавых мажлівасцяў распрацаваць яшчэ светавую партытуру канцэрту. То есть будзе такое нешта незвычайнае? Ведаеш, што так не стаяла мэты зрабіць вось так самае незвычайнае, што можа быць, стаяла мэта зрабіць усё так, як я гэта бачу, у такім максімальна тэатралізаваць у межах музыкі. Можа быць, гэта так дурнавата гучыць, але я спадзяюся, што 16 лістапада дасць адказ на гэта пытанне. Дурнавата гучыць, можа быць, будзе выглядаць не дурнавата. Слухай, увогуле, чаму менавіта зараз ты вырашыў, што надышоў час, каб «Аўтсайдеры» зноў з'явіліся на сцэне? Ёсць такі чалавек, Маша Лутьянова, якая мяне задалбала з мінулым саксфорумам, у выніку чаго у выніку гэтага задалбавання ён састаяўся наогул, якая таксама задалбала мяне з адным канцэртам. Давай рабіць, давай, тыкала мяне пальцам, і таксама попала ў некаторы момант, калі сказала, ладно, давай паспрабуем. Вось. А, канешне, пасля гэтага я ўжо пашкадаваў 20-30 разоў, што наогул за гэта ўзяўся, але, Чаму? Вельмі шмат часу гэта адымае, і час, як бы ладна, вельмі шмат такіх маральнай душэўнай эмоцыі, бо гэта, яшчэ кажу, гэта такі матэрыял, каб яго скласці ў тое, што хочацца, каб яно адбылася падзея, трэба моцна так вовнутр сябе залазіць, а гэта заўжды цяжка. Слухай, натуральна, каб сабрацца зноў калектывам, трэба шмат рэпетаваць, і ці атрымалася у вас напісаць нешта новае? Будуць нейкія такія зусім новыя творы? Так. Па-першае, канешне, шмат з таго, што будзе выконвацца наогул, Беларусі не адчулі, але літаральна напярэдадні таго, як мы вырашылі, пачалі збірацца рэпетаваць, напісаў цалкам новую кампазіцыю, гэта будзе, дарэчы, прэм'ера, гэта «Ноктюрн» і прысвячэнне Фрэдэрыку Шопену. Ты кажаш, вось, трэба шмат у сабе пакапацца. Што выкапаў?
Новенькага, Паш. Тое, што ўсё жыццё старанна закопваў. А што закопваў? Гэта можна будзе пачуць на канцэрце. Класна. Учора, здаецца, Паша анансаваў, што сёння мы будзем разыгрываць у тым ліку і квіткі на канцэрт. Шара халява, ўсе справы. Так, і вы малайцы, вы стараліся, і мы можам пачынаць, уласна кажучы, агучваць пытанні, а Паша будзе на іх адказваць. Я хочу нагадаць, што 16 лістапада ў вялікай зале філармоніі адбудзецца вялікі канцэрт Паўла Аракеляна і гурта Outsiders, і літаральна зараз можна задаваць пытанні таксама Паўлу пад нашымі відэастрымамі ў Фейсбуку, ВКонтакце, Аднакласніках і на Ютубе, і аўтар лепшага пытання. Выбачаюся, у вас ёсць стрымы ў Аднакласніках? Так. Як жыві, як учыць. Вось так, бачыш, як бывае. І, дарэчы, глядзяць. Глядзяць. І цябе таксама. Мои одноклассники? Можа быць. Будьте вы прокляты. Прыбачка. Ай-яй-яй, Паша. Непаліткарэктны. Як заўжды. Карацей, задаем пытанні Паўлу Аракеляну пад відэастрымамі, і аўтар лепшага пойдзе на канцэрт 16-го на халяву. Так, Паша, пачнем, відаць, з твайго цудоўнага інстаграма. Там найбольш пытанняў. І ад дзяўчат, што не дзіўна. І так, Я адразу адказваю на большасць. Спярша ДНК-тэст, пасля размаўляем. Бачыш, які? Так, на скольких концертах на скольких и каких музыкальных инструментах вы играете, и есть ли у вас парадный костюм? Два пытання. На дадзены момант, пытанне складанае, бо я граю на саксафонах, крышку граю на піяна, і зараз вучусь граць на трубе і флюгельхорне. Саксофон, піаніна, труба, калісьці на флейце. 5. Ну ты ж часам граеш на флейце, на канцэрце. Давно уже не граю, не браў яе гадоў, здаецца, 8 ці 9. Ладно, 5. Ну, добро. Параднага касцюма, як вы, ты, хто ходзіць на канцэрт, як вы ведаеце, няма. Чакай, былі ж нейкія фота, дзе ты ў такім касцюме нават. Ці это была проста кашуля? Гэта была гонараўская кашуля, але Паша, наш шаноўны донар, ніяк не набудзе лекалы, каб на мой памер зрабіць мне парадны строй, як мы дамаўляліся з ім. То бок няма у цябе строя менавіта з-за памера? За донара. Ага, окей. Так, піша дзяўчына, Лемешевская Наталья. Иду 16 числа, очень жду несколько недель. Класс. Это просто. Такая у вас, Наталочка. Фидбэк. Супер. Угу. Вероничка. Доброе утро. Несколько вопросиков. Как все начиналось? Как пришли к джазу? И почему именно джаз? Давай я буду задавать это несколько пытаний. По черзе ты будешь их задавать. Так. Как все начиналось? Да. Как пришли к джазу и именно в джаз? Чому іменно джаз? Вельми просто. Напевно, як і ва ўсіх дома гучала добрая музыка, зусім не падабалася там тое, што было навокал. Попса, рок, рускі рок. Ну, мне вот, звісно, не падабалася. Але пачуў калісьці рок-н-рол, тата так, прыёзнік Джерри Лі Льюіса на касетачках яшчэ былі такія ледзьве даставах. Літл Річарда, і гэта мяне так узбурыла, узрушыла, пасля пачуў блюз. Но той, хто пачуў блюз, ну як тут уже не апынуцца ў джазе цягам часу. А пасля быў Чарлі наш, Свет Паркер, как во всех саксофонистов. Что мотивирует и вдохновляет? Тут снова 1000 пытаний. Что мотивирует и вдохновляет? Или есть ли девиз по жизни, который помогает идти к собственной цели? Не, шчыра, я такі, наогул, слово мотивация моцна не падабаецца ва ўсім. Тренеры личностного роста, мотиваторы, психологи, які займаюцца мотивацией. Моя мотивация — это рабіць тую музыку. Я просто никогда не могу ее стрымаць, я раблю. Калі я могу ее стрымаць внутри, то можно лепей не рабіць. Угу. Ось тому, калі яна уже рухаешься. Так, было ли желание все бросить и заняться чем-то другим? Может быть, хотели что-то кардинально поменять в своей жизни? Безумоўна, калісьці менавіта такім чынам я сышоў у сферу фітнеса. Амаль што 2 гады я наогул не музыцыраваў нідзе, адмаўляўся. Ну, можа, была некая такая крыўда была на музыку, што не дала нам жыцця. Але пасля неяк ўсё збалансавалася, парэфлексаваў і вырашыў, што калі хочацца штосьці рабіць, не хочацца, не рабі. Как все успеваете? Музыка, спорт? Хватает времени на отдых? И какой отдых предпочитаете? Паспяваецца цяжка, асабліва калі там
4-5 гадзінаў на дзень надо пазаймацца на музычных інструментах, гадзіны 4 правесці ў трэнажорнай зале і разоў 5 яшчэ паесці між гэтым. Звычайна гэта ўвесь час і займае. Не адпачываю, калі шчыра. Дакладней магу час ад часу так адпачыць, што, але хутчэй за ўсё гэта не для этэраў. Окей. Что бы вы никогда не сделали в жизни? Делали ли то, за что стыдно до сих пор? Важыць, не. Напэўна, калі нікога не пакрыўдзіў моцна так, спецом, то, напэўна, зусім там сорамна дагэтуль кабось чырванеў, думаў, вот бы все змяніць. Такога не было. Угу. Вы часто где-то выступаете? Были ли на концертах или после них курьезные случаи с поклонниками? Ой, дарэчы, як ведаць, я ж рок-зорка, але майткі на сцэне аднойчы спаймаў. Сур'ёзна? Была справа? Менавіта табе прызначаліся? Менавіта мяне, але мужчынскія. Такое собі, конечно, задавальненне. Непрыемна, конечно, але все ж таки хотел неяк я себе гэта уяўляў крышачку інакш. Зараз мы хоць ведаем, хто ходзіць на канцэрт Лявона Артуровича Вольскага. Ну и круто. Добрые люди. Так. Всех полов, любых ориентаций. Это круто. Далей. Если бы вы писали книгу, о чем бы она была? Я, напэўна, написал бы некую... Ведаеце, мне, дарэчы, книгу піша мой сябра и поплечник Юрий Ибрагимович Олейник. Нечто она называется, некая дивная назва, летопись слегка затянувшегося життя Павла Ракеляна. Лепей у його запитати. О, про Павла Ракеляна пише Юра книгу? Нічого собі. Я б написав щось таке патосне, там, кшталту там «Мой шлях». И такая некая фоточка на вокладке. А внутри были бы просто посылочки на Pornhub. В принципе, шмат життя я там провел просто сама. Слухай, а бачиш, твої поплечники там музики, яны все ж от некие такие пишуть больш сур'ёзныя рэчы. Іван Керчук вот уже там колькі 2 ці 3 кнігі выдаў. Саша Сапега ўвесь час таксама нейкія нататкі робіць са сваіх вандровак. Ведаеце, гэта просто, можа, людзі не такія эгоістычныя. Я бы аб чымсьці, акрамя сябе, мне просто не дазволіла бы эгоцэнтрызм пісаць. Паша, ты чытаеш кнігі? Безумоўна, чытаю, але, канешне, апошнім часам гэта суцэльна прафесійная літаратура. Теорія музыкі? У тым ліку. Ты што, сур'ёзна? Мне падаецца, што ўжо музыкі, якія там даўно-даўно скончылі розныя музычныя установы, ўжо як бы ўсё ведаюць. Не, я мала што скончыў, нават тое, што скончыў, не сказаць, каб я там чымсьці займаўся. То бок мне адукацыі так, не хапае, але не хапае ў сэнсе нейкай. Таму я самаадукоўваюсь, у тым ліку у нейкіх пытаннях, якія могуць здавацца там зусім нейкімі простенькімі. Яшчэ ў музычнай школе вывучалі. Можа быць. Т5-3. Добра, зараз мы пакуль перарываемся на паузу. Я нагадаю, што Павел Ракелян сёння госць жывога эфіру Еўрарадыё 16 лістапада. У вялікай зале філармоніі адбудзецца вялікі канцэрт Паўла разам з гуртом «Аўтсайдэры». Мы агучваем вашыя пытанні, пішыце яшчэ пад гэтымі відэастрымамі ў Фейсбуку, ВКонтакце, в Аднакласніках. Аўтар лепшага атрымае праходкі на канцэрт. Заставайцеся тут. Еўрарадыё. Мы першае рок-радыё Беларусі. Самыя свежыя навіны і аналітыка, музыка і крытыка. Мы незалежная крыніца інфармацыі ў тваім рэальным жыцці і ў інтэрнэт-прасторы. 24 гадзіны на суткі нас можна знайсці на старонцы euradio.fm. Лаві нас на спадарожніку Астра 4А, 4,8 градусаў на ўсход. Еўрарадыё. Час ведаць, што адбываецца. Еўрарадыё. Навіны – наша справа. Вітаю, каротка пра асноўныя падзеі.
Помнік дзеячу Вялікага княства літоўскага Міхалу Казіміру Агінскаму усталявалі ля драматычнага тэатра ў Слонеме і ўрачыста адкрылі сёння. Гэта падарунак гораду ад жыхара Слонема прадпрымальніка Владзіміра Вількіцкага і ягонай фірмы «Гранві», якая займаецца вырабамі з каменю. Над гранітным бюстам працавалі ля года. Ініцыятыва ўшанаваць слонемскага старасту ў камяні належыць да грамадскага аб'яднання «Слонемскі канал Агінскі». Парламенская асамблея Рады Еўропы асудзіла чарговы смяротны прысуд, вынесены ў Беларусі. Гаворка ідзе пра той прысуд па справе аб жорсткім забойстве 8-месячнай дзяўчынкі ў Брэсце. Маці дзяўчынкі на 25 гадоў зняволення, а знаёмаму жанчыны далі смяротнае пакаранне. Парламенская асамблея Рады Еўропы заяўляе, што мараторый на смяротнае пакаранне адзіны шлях для паляпшэння стасункаў Беларусі з Еўрасаюзам. У Лагойску на 58-м годзе жыцця сканаў дэпутат апазіцыі БНФ у Верхоўным Савеце 12-го склікання Алесь Шут у выніку працяглай анкалагічнай хваробы. Пра гэта паведамляе ягоны калега па Верхоўным Савеце Сергей Навомчык. Разам з іншымі апазіцыйнымі дэпутатамі спадар Шут удзельнічаў 10-11 красавіка 1995 года у галадоўцы супраць лукашэнкаўскага рэферэндуму, быў 2 разы жорстка збіты спецназам. Днямі Шуту ўручылі юбілейны медаль Рады БНР за заслугі ў здабыцці незалежнасці Беларусі. З'явіліся новыя падрабязнасці расстрэльнай справы ў Расіі. Салдат тэрміновай службы Раміль Шамсуддзінаў, які расстраляў 8 сваіх таварышаў па службе ў вайсковай частцы ў расійскім Забайкаллі, сказаў следству, што яго пагражалі пасля варты згвалціць. Ён сказаў, што не было куды паскардзіцца, і гэта было адзіным выйсцем. Больш навінаў на еўрарадыё.фм. Еўрарадыё.фм. Мы працягваем жывы эфір Еўрарадыё. Маша Калеснікава пры мікрафоне, са мной побач Павел Аркелян. 16 лістапада Павел разам з гуртом «Аўтсайдеры» граюць вялікі канцэрт у філармоніі. Гэта будзе прыгожы джаз, цэлы музычны спектакль, і вы мусіце пайсці і купіць квіткі на гэты не так і канцэрт. шмат, дарэчы, засталося. Вось тым больш, квіткі недарагія, так што спяшайцеся ў касы філармоніі. Ну, а ўвогуле, хто не мае грошай, можа прямо зараз выйграць квіткі на канцэрт. Пішыце пад нашымі відэастрымамі ў Фейсбуку, ВКонтакце, в Аднакласніках і на Ютубе пытанне да Паўла, і аўтар лепшага пытання атрымае запрашальнікі на канцэрт. Так, мы працягваем агучваць пытанні. Так, Наташа Май. Как удается совмещать музыку и соответствующий ей образ жизни и работу инструктором в зале? И как на все хватает энергии? Наташа клевое питание задала, тому что, звичайно, коли меня там бачать у залі після образу життя музичного, кажуть, що як ви так, ви ж інструктор. Я кажу, ні, ну це я там палю і відпочиваю як музика, а як інструктор я тягаю тяжку вагу. Ось, тому головне отболтаться от питання. Паша, ну, а насамрэч, часто такое бывае, што даводзіцца? Часто. Прызнаешся? Часто что? Что бывает? Што даводзіцца пасля музычнага ладу жыцця, вось прыходзіць у клуб і, ледзьве там цягаць гэтыя ўсе гантэлі. Не, бачыш, мяне, канешне, скажем так, я такі чалавек, які мяне вельмі цяжка прымусіць, там вось, ну, вось там трэба, там ты граеш канцэрцік, трэба 150 перад канцэрцікам, там, ці пасля трэба скінуць пазіць. Не, але ў мяне такі, ну, зрывы бываюць, тады, калі там ўсё досыць цяжка, і пасля некалькі дзён я прыходжу з сябе і кажу, все, я пашоў, сёння ў такім стане пайду ў залю, каб, ну, сябе неяк вышыбаць усё гэта. І, ну, іду, вышибаю. Твое сердце не спынится от таких нагрузок, от учорашней и от сённяшней? Ну, поглядим. Не, ну, калі-небудзь спынится, давай так, калі-небудзь у кожнага з нас спынится, ну, тому уже. Угу. Так, давай далее. Доброго дня. Я слышал, что у всех музыкантов есть своя схема занятий. Интересна система ваших занятий на саксофоне. Что вы играете и сколько времени? Как нужно заниматься, чтобы когда-нибудь так клёво засмолить? Угу. Вельмі цікавае пытанне, дзякуй. То і самае прышпільнае, што якраз такі схемы ў мяне нейкай і няма. То бок, дакладней, нешта падобнае з'явілася, можа быць, нават меншым за апошні год, але самае галоўнае, да чаго я прыйшоў, зараз ёсць такія добрыя рэчы, называюцца backing tracks, ну, мінуса.
якія можна, ну, там, з кампутара, з тэлевізара, там, з прыёмніка запускаць сабе. І ўсё, што я сёння адзаймаўся, былі гэта некаторыя новыя гамы, секвенцыі, паттерны, што гэта б не было, я намагаюся просто цягам гэтага ж занятку праверыць гэта не ў баявой атмасферы, але ў рэальнай. Я ставлю нейкі мінус, паглядзець, як яно можа быць адаптавана пад тое, што я граю, пад тое, што каб гэта было прыгожа, што не прыгожа, што мне не падабаецца. І самае галоўнае, напэўна, што можа сусці, а ўвесь час думаю. Я маю на ўвазе, нават ты калі сядзіш увечары, все там злабала, нічога не слухаеш, сядзіш нешта, у галаве ўсё адно яно неяк структуруюцца свае веды. Што тычыцца адукацыі музычнай. Выбачаюсь, хто задаў пытанне? Гэта Ровдолія. Ілля, вось. Ілля, вітаю, мы завочна знаёмы, вельмі цікавае пытанне. Я сябе не лічу чалавекам з адукацыяй, перш вышэйшую мне дык і няма наогул, а калі нам давалі там сярэднюю спецыяльную, не скажу, каб я моцна рэальна што-небудзь браў і вучыў, хаця, ну, было што. Можа чалавек без адукацыі граць на саксафоне, можа граць музыку і нават досыць складаную, але, канешне, асабіста класічная адукацыя, это было б добра. Але ў любым выпадку галоўнае ведаць, дзе шукаць. Зараз інфармацыі мора. Канешне, гэта займае крыху больш часу, але калі табе ёсць што сказаць, ты шукаеш сродкі, якімі ты можаш гэта сказаць. Гэтых сродкаў у інтэрнэце валам. Да таго ж зараз, ну, нават у Менску, шмат ёсць паплечнікаў, калег, старэйшых сяброў, да якіх можна звярнуцца за парадай і табе памогуць. І я на гэты момент яшчэ скажу, што шмат чым дапамагае гэта камунікаваць з калегамі. Дзякуй Богу, у нас уже апошні год мы досыць шчыльна камунікуем, ну, такой саксафоновай тусоўкай. І кожная сустрэча, кожны джэм, кожны канцэрт, кожны фестываль, гэта абмен досведам, прычым, ну, час ад часу мы нават так сустракаемся дома і запытваемся там адзін у аднога, ну, часей за ўсё я там, а як ты гэта робіш, а што, а як правільна? А што параеш? Вось. І гэта, напэўна, самая галоўная частка адукацыі. Гэта граць са сваімі паплечнікамі і камунікаваць з імі як мага больш. Еще питание от Ильи. И как вы думаете, может ли человек без музыкального образования и педагогов-самоучка когда-нибудь достичь такого уровня, как ваш? Спасибо. Так, можа. Ну, майго дакладна. Вось я, ну, лічыце, прыклад гэтаму, нават не таму, што не было педагогаў, а таму, што, ну, іншым я быў заняты ў той момант, але, ну, як ёсць, так ёсць. І я лічу, што і на шмат вышэйшага ўзроўня да гэтага ёсць да халеры прыкладаў. Як той жа Чарлі Паркер, як той жа Орнет Колман. Гэта людзі, якія там змянялі ход музыкі, не маючы, ну, амаль што ніякай адукацыі. Так, Константин Кашкоўскі пытаецца цябе, чаму менавіта аўтсайдеры, адкуль пайшла назва? Ну, может быть, як ведаеце, у той час я ўсё раўняў, ну, гэта было там больш за 12-13 гадоў, калі мы просто калектыў гэта склалі. Я тады яшчэ не быў часткай мейнстрыму, як зараз. І музыка была, ну, реальна. Я просто нават не ведаў, ці варта за гэта брацца, бо нічога нават падобнага у той час я нават не чуў. Не толькі ў Беларусі. І таму там дзесьці там па тэлефоне з сябрам там балаваліся. Ну, а што як? І вось нейк яна нарадзілася, што гэта цалкам калектыў ці праект знаходзячыся па-за межамі ўсяго, што можна назваць мейнстрымам, па-за лініяй асноўнага жыцця. Таму аўтсайдеры. Ну, а пасля неяк прикіпела. Чаго ж. Слухай, ну ўсё адно, як ты лічыш, мэтазгодна ўвогуле падымаць праект, напрыклад, ці адціскаць праект з паўзы вось такой? Ці і ўвогуле, ці збіраешся ты потым яго працягваць, ці зноў будзе нейкая паўза? Хутчэй за ўсё будзе зноў замарозка да таго, як збярэцца новы матэрыял, які варта, бо я яшчэ раз скажу, нельга проста ўзяць, націснуць пімпачку, адмарозіць яго і пасля замарозіць. Калі на гэта запатрабаванне, канешне, на Беларусі моцнага не будзе, але быў перыяд, калі мы досыць шмат ездзілі, ну, наваколле маю на ўвазе, да таго, як я яго замарозіў, гэта была Украіна, гэта была Расія. Дарэчы, у Расіі мы тады выйгралі вялікі конкурс, мы фестывалі ў Расіі гралі, некалькі фестываляў в Украіне з гэтым праектам. Калі будзе цікавосць, то праект, канешне,
заўжды размарожваецца, бо ёсць людзі ў гэтым зацікаўленыя музыкі, паплечнікі мае. Дарэчы, гэтым разам гэта як заўжды, гэта Людміла Крукоўская, гэта проста ўжо нават палова мяне. Палова мяне, яна заўжды удзельнічае ў маіх праектах і на што я моцна ўдзячны. Але дадзеным разам мы выходзім у такую, у нас такая моцная боевая огневая мощь. Это Назар Реджепов на бубнах, якого все добра ведаеце. І шыкоўны Максим Лоскутов на рояле будзе нам дапамагаць. Вось. І праект гэты, калі ім будзе зацікаўленасць, ён будзе ізноў размарожаны, ізноў будзе. Зараз мэта не стаіць на гэтым зарабляць, гэта прасоўваць, ці на гэтым штосьці займець ад гэтага. Мэта гэта гэтым падзяліцца, гэта зрабіць той праект, можа быць, свае амбіцыі задаволіць, творчыя. Слухай, але мне, напрыклад, было б шкада. Ты кажаш, калі ў ім будзе зацікаўленасць, але ўсё ж, трэба, каб у праекце была нейкая зацікаўленасць, трэба ўсё ж самому яго пхаць і ім займацца. Я гэтага рабіць не буду, ніколі не рабіў і не буду. Ёсць шмат праектаў, у якіх, скажем так, ёсць зацікаўленасць на дадзены момант. І, канешне, час ад часу будзем намагацца падтрымліваць, я яшчэ раз скажу, рабіць тое, што ты вінна, рабіць тое, што без чога, як табе падаецца, ты жыць не можаш. І гэта мы будзем рабіць у тых или іных фарматах. Будуць это аўсайдеры ці не, а грошы зарабляцца крышачку іншым шляхом будуць зарабляцца. Это нормально. Просто реально, мне так прямо шкада. Такі будзе музычны спектакль, хорошы, прыгожы, правда? Дарэчы, Машуня, я хацеў наконт музычнага спектакля. Можа, гэта тайна, не тайна, ці гэта трэба казаць, я магу сказаць, я цалкам адмаўляюся ад формы вядзення канцэрту, не будзе ніякага вядучага, не будзе ніводнага слова гучаць са сцэны, але я хачу, каб кожная кампазіцыя предварялась вершам. Ці вершам, які наладжвае на яе. І я бы хацеў запрасіць цябе паўдзельнічаць, калі у 16 лістапада вольнае, бо мы з табой ужо неяк супрацоўнічалі ў такім рэчышчы, і мне моцна падабаецца, як ты чытаеш верш. Все, дзякуй, Паша. Дзякуй, гэта так, ці гэта не? Так, дзякуй, так. Новы анонс 16 лістапада. Таксама можаце пачуць прекрасны голас Машы, і калі вы яшчэ не ведаеце, вы даведаеце, як яна можа чытаць вершы, як это проникнённа душевно. Мяне гэта дагэтуль, я калі слухаю ластаўку, калі ты пачынаеш чытаць, у мяне нейкі дрыжык. Дарэчы, шкада, што ўжо все забыліся пра той праект. Відаць, трэба нагадаць, пра што мы гаворым. Гэта быў 2010 год. Гэта была зіма, тая самая такая цяжкая беларуская зіма пасля плошчы, калі шмат людзей знаходзіліся за кратамі, і тады Паша напісаў цудоўную музыку на вершы вершаў, хутчэй, правда, Уладзіміра Некляева. Таксама такі радыёспектакль зрабілі, я не так. І мы чыталі там вершы, і гэта ўсё ёсць. Дзе гэта можна паслухаць? Дзесьці ў інтэрнэце ёсць. Я недавно, я буквально, літаральна, тыдзень таму у кантактику напароўся. Паша, яно мусіць у цябе ляжаць паўсюль, разумееш? У цябе ў кантактику, у аўдыофайлах. У мяне ёсць, так? Может быть, я у сябе і напароўся. У сэнсе, так, я шукаў штосьці па свайму прозвішчу і знайшоў, я так пераслухаў, кажу, вось калі там тыя, там усё так склалася, усе чытачы былі цудоўныя, але калі ты чытала, мне просто нават такі дрыжыкі зноў пайшлі, я падумаў, трэба запрасіць Машу. Таму дачакаўся этэра, каб ты не змагла адмовіцца. Гэта як прапанову дзяўчыне зрабіць, трэба гэта зрабіць пры вялікай аўдыторыі. Наш заглядзяць, ты ж не можаш мне адказаць. Не буду. Все, ты сама, вы самі чулі, яна сказала так. Окей. Слухай, увогуле, што там зараз з джазам у Беларусі? Дарэчы, вельмі клёва. Я скажу, мне здаецца, што зараз нейкі ўзлёт адбываецца. І мне што падабаецца, шмат якасна адбываецца чаго. Я магу, нават параўноўваючы там, можа быць, 3-гадовай даўніной, зараз узгадаць некалькі агенцый, якія займаюцца гэтым вельмі якасна. Гэта Мінск джаз, якія сюды возяць шыкоўных амерыканскіх музыкаў. Гэта Аркадзь Авруцкі, яны таксама ў філармоніі часцяком граюць. Дарэчы, там няшмат рэклама адбываецца, я вам моцна раю, тому што кожны артыст, якіх прывозяць Мінск джаз, Аркадзь Авруцкі, сачыце проста за абанементамі філармоніі, за джазавымі вечарамі, за праектам. Гэта проста шикардос. Гэта
Інга Бухвалова і Equilibrium Arts, які роблять зараз вельми шиковний експериментальний фестиваль «Х-джаз», до речі, вже другі відбувається, там 34 мероприємства, кожне різне. Гэта вот зараз будзе. Гэта, да, гэта, мне здаецца, гэта 7, 8, 9, калі я не памыляюся. Трэба паглядзець. «Х-джаз Мінск» называецца. ОК-16, здаецца. І ВОК-16, там некалькі пляцовак будзе. Там цікава будзе ўсё. Ад джаза да дзетак, да калабарацыі акадэмічных і джазавых музыкаў. Гэта, ну, Нет, мы супер. пропустили, мы б таксама зладзілі эфір. Вось. Учора, мне здаецца, учора. Ці пазаўчора, я магу памыліцца, сёння што, серада? Учора адбыўся канцэрт Сайсміт з прэм'ер-оркестра. Шыкоўны, прекрасная спявачка, на жаль, я не трапіў, бо працаваў. Выдатны аркестр, выбітныя музыкі. Гэта толькі вось, ну, месяц, што я магу згадаць. Марк Грос у філармоніі, для менш легендарны чувак у складзе. Таксама ў гэтым месяцы. Так. Павел Аракелян у філармоніі. Ну, Мамачкі, нас кормят джазом. Не, Марк Грос быў у кастрычніку. Цягам месяца, могу згадаць 5 ці 6 реально буйных выбітных мерапрыемстваў, людзей, якія гэтым займаюцца і робяць гэта якасна. Маглі бы себе вывесці такой гады 3 таму? Я не. Шчыра, просто не мог бы. Круто. Таму я ж зараз нейкі ўздым ідзе, і мне падабаецца, і людзі ходзяць. І нават не адны і тыя ж. Слухай, класна. У нас 3 хвіліны застаецца, і мы мусім абраць таго чалавека, таго шчасліўчыка, хто пойдзе, хто атрымае квіток за свае добрыя пытанні ад Паўла Аракеляна. Слухайте, ну, добра, в 3 хвіліны я буду, як заўжды, дэмакратычным, таму зарыентуюся толькі на сваё меркаванне. Мне было вельмі цікава, і мне здаецца, гэта вельмі карыснае было пытанне, зададзенае Ільёй Роўда, які, дарэчы, заўжды нас, таксама, я говорю, па інстаграму нам і падтрымлівае, і заўжды і лайкам, і шэрам, і рэпостам, і добрым словам. Таму я з вялікім задавальненнем запрашу Іллю на гэты канцэрт. І, напэўна, прасе будзе, калі квіткі я перадам яму праз студыю, дзе мы рэпетуем, бо таксама рэпетуе ён з паплечнікамі. Гэта студыя «Селах». Круто. У такім выпадку, Ілля Роўда, вы перамаглі сёння. Вас Ваше запрашалі. пытанне больш за У ўсё. чацвер пакінуў Паша Міхалку. Так, спадабаліся Паўлу Аракеляну. Ну і давай запрашай на канцэрт. Даражэнькі, яшчэ раз, ўжо, напэўна, у чарговы раз я запрашаю вас прыйсці на канцэрт. Гэта будзе моцна адрознівацца ад усяго, што вы чулі ў маім, можа быць, выкананні, з маім удзелам. Але я магу паабяцаць вам, што гэтым разам, як і кожным, да канцэрта, на сцэне, мы пакінем не толькі усіх сябе, а ўсе свае 120% сваіх намаганняў, сваіх эмоцый, сваіх пачуццяў, сваёй шчырасці. Таму 16 лістапада вялікая заля Белдзяржфілармоніі. Чакаем вас. Дзякуй, Паша. Дзякуй, Маша. Шчасліва.